Бясландер. Мама Му паранілася. Пераклад Надзя Кандрусевіч. Мама Му ляжала на лузе разам з іншымі каровамі ды сумавала. Было вельмі спякотна. Мама Му чакала свайго сябра Крумкача, ды хвастом адганяла ад сябе надакучлівых мух. Яна чула, як зусім побач ля возера смяяліся дзеці. «Можа, и мне покупаться?» – подумала мама Му. Мама Му паглядзела вакол. Здаецца, нікога побач не было. Мама Му сабралася пералезці праз агароджу, але раптам паслізнулася, стукнулася галавой аб камень і параніла жывот калючым дротам. На жываце з'явілася кроў, а ў вачах заблішчэлі слёзы. «Му! Му!» Заплакала яна. Тут прыбег гаспадар. Гаспадар суцешыў маму Му, прамыў рану і наляпіў пластыр. На лбе у мамы Му выскачыў вялікі гузак. Маме Му давялося пайсці ў кароўнік. Неўзабаве прыляцеў Крумкач. Прывітанне, мама Му. Што ты тут робіш? Чаму ты не на лузе з іншымі каровамі? Паглядзі, які цудоўны дзень. «Я поранилася!» – прашаптала мама Му. Ушчыкніце мяне за пёркі. Што ты ўжо нарабіла? – закрычаў Крумкач. У цябе ж агромністы гузак на лбе. «Так, азірні яшчэ вось сюды!» – показала мама Му. Карр! У цябе ўвесь жывот у пластыры. Што здарылася? Я паслізнулася на камені, ды стукнулася галавой. А яшчэ паранілася калючым дротам на агароджы. Было столькі крыві. Му! Аёечкі, а потым? Потым заплакала. Му! Прыбеглі Роза і Бленда. Ашкадавалі мяне. Потым прыбег гаспадар. Ён раззлаваўся, калі зразумеў, што ты хацела збегчы. Не. Ён прамыў рану і наляпіў пластыр. Вельмі шмат пластыру. Увесь, што ў яго быў. А гузак? – запытаўся Крумкач. Што ён зрабіў з гузаком? Нічога. Ён падумаў, што пад маёй грыўкай яго амаль не бачна. Крумкач паглядзеў на гузак. Баліць? – запытаўся ён. Вельмі. – адказала мама Му. Сын гаспадара аднойчы распавядаў, што калі нешта такое здараецца ў дзіцячым садку, то з лядоў не дастаюць што-небудзь халоднае, ды прыкладаюць да гузака. Ну, напрыклад, каўбасу, ці марозіва, ці яшчэ што. Марозіва? Няўжо дапамагае? – здзівіўся Крумкач. Так, гузак знікае. Ты можаш прынесці мне марозіва, Крумкач? Нават не ведаю, ці ёсць у мяне час. Му, Крумкач, калі твоя сяброўка паранілася, ёй вельмі балюча. Добра, ужо лячу. Праз некалькі хвілін Крумкач вярнуўся. Ён аблізваўся і цяжка дыхаў. У цябе што, не знайшлося нічога халоднага ў лядоўні? – запыталася мама Му. Не, я захварэў. Як гэта захварэў? Кара, у мяне баліць жывот. О, як баліць.
А марозіва усё скончылася. сказаў Крумкач. Мама Му уважліва паглядзела на яго. Злятай яшчэ раз, Крумкач. Гузак моцна баліць. Крумкач пагладзіў сябе па жываце. Ай, дай трохі адпачыць. Ну, Крумкач, можа, у лядоўні ёсць штосьці яшчэ? Штосьці яшчэ? Пачакай, мама Му, я хутка. Чаго толькі не зробіш для сяброўкі, якая паранілася. Мама Му уздыхнула. Рана балела, а гузак на галаве ныў. У кароўніку было ціха, горача і пыльна. Мама Му усё чакала ды чакала. Нарэшце Крумкач вярнуўся і кінуў перад мамай Му нейкі пакунак. Тьфу, тьфу. Ён быў раззлаваны. Ну, што ты прыцягнуў, Крумкач? О, замарожаны шпінат. Цудоўна, Сказала мама Му. А што гэта за дзіўныя маленькія дзірачкі ў пакунку? Ай, не ведаю. Адказаў Крумкач. Можа, у лядоўні нешта здарылася з гэтым шпінатам, і такія вось усялякія дзірачкі з'явіліся. Усё, хопіць балбатаць. Лепш давай пакладзём яго табе на лоб. Нахілі галаву, вось так. Крумкач паклаў пакунак са шпінатам на гузак. О, як прыемна. Уздыхнула мама Му. Ну, я паляцеў. Буду адпачываць. Сказаў Крумкач. Нешта мне марозна ў жываце. Што? Запыталася мама Му. Нічога, нічога. Пакуль. Крумкач адпачыў і вярнуўся ў кароўнік. Ушчыкніце мяне за пёркі. Мама Му, у цябе ж увесь твар зялёны. А гэта што за жахлівая хвароба? Ну, мне было так добра. А потым шпінат пачаў раставаць і сцякаць мне ў рот. Такі смачны. Ай, і ніколькі ён не смачны. Прамармытаў сабе пад нос Крумкач. Прынамсі, замарожаны. Што ты там мармычыш, Крумкач? Запыталася мама Му. Ай, нічога. Крумкач паглядзеў у акно. Гаспадар ідзе. Закрычаў ён. Так, хутка ўжо час даіць. Сказала мама Му. Нельга, каб ён убачыў цябе ў такім выглядзе. Ён падумае, што ты ізноў захварэла. Хадзі сюды, памыю цябе. Крумкач пачаў штурхаць маму Му да крана з вадой. Але Му, Крумкач, ты ж змыеш усё самае смачнае. Нічога страшнага, калі гаспадар пабачыць трохі шпінату. Крумкач разматаў шланг. Хопіць размаўляць, карова. Гаспадар падумае, што ў цябе зялёная гарачка. У яго адымуцца крылы, і ён адразу ж патэлефануе ветэрынару. Досыць уже пластыру з гузаком. Хадзем хутчэй. Крумкач адкруціў кран. Пайшла вада. Увесь шпінат змыўся. Му, шкада. Уздыхнула мама Му. Калі гаспадар падаіў маму Му, яна вярнулася на луг, ляжала на траве і адпачывала. Грыўка высохла, гузак знік. Сонца пачало заходзіць. Навокал было ціха і спакойна. Мне больш нідзе не баліць, Сказала мама Му. Дзякуй, што прынёс той смачны шпінат з лядоўні, Крумкач. Ціха прамовіў Крумкач. Паслухай, мама Му, гэта я з'еў усё марозіва. Я ведаю. Адказала мама Му.
Але крумкач гэтага ўжо не чуў. Ён быў далёка у крумкачовым лесе. Часам сказаць праўду вельмі нялёгка.